надо основание какое-то. Вот основание. Так смотрите, оно даже ничем не заверено. Смотрите, это просто Ну, бумажка. это просто бумажка, да. Вот я напечатал такое. Я еще раз вам объясняю. Если какие-то претензии есть в окружную комиссию, пожалуйста, обращайтесь. Секретарь Дмухайло. Так, а чего мы Нет, уйдем? как вы вообще придете? Вам кто разрешал? Нас отстранили на основании какой-то писульки. Ну просто Покажи им писульку чем-то. Где печать, там подпись есть? А Нет? зачем там подпись, печать? Вот то, что у нас есть, я вам показываю. да мы ж, у нас своих таких целая Ну река. так тем более. Ну. Я что-то нарушил? Да, ну. Что? Вы Конституция потенциально тоже. нарушаете избирательный кодекс Республики Беларусь. Нет. Я действую на основании ЦИК. Это не оригинал, это лишь копии. Я читала вчера в газете «Вестник Могилева». Там тоже вот эта редакция. А зачем вы снимаете, интересно? Мне Нет, нравится кто снимать. разрешал? У меня хобби. Я гражданин Республики Беларусь, Ну, что? снимаю нарушения законодательства Республики Позвони, Беларусь. пожалуйста, Давайте, участковому. звоните. Он пришел, вы убрали. Давайте участковому звоните. Давайте. На основании чего? Мы подали свои заявления вчера. Я еще раз вам пока объясняю. участковый не приехал, вы отказываетесь давать нам какой-то... Нет, ну у меня бумагу? 3 наблюдателя есть. Секундочку. Зачем? 13 зарегистрировано, или сколько? Даже больше. Сколько 12. зарегистрировано? Ну, на досрочном голосовании 3 человека. Все, они у меня 3 есть, присутствуют. Ну, так давайте организуем работу. Так, 3 поработали, там 2 часа, 2 часа другие Зайдите, пожалуйста, поработали. в зал для Вы же голосования. председатель. Ну, вы не даете? Я вам показал. Уберите, пожалуйста, этого человека, я его разрешаю снимать. Пришел, снимать. Уберите меня. Сёння на 14-м участку о 10-й гадзіне мы з'явіліся як незалежныя назіральнікі, але пасля таго, як мы папрысутнічалі на апломбаванні скрыні, нас папрасілі пакінуць участак. Напярэдадні нас папярэдзілі таксама, што будзе толькі 3 месцы для назіральнікаў. Сёння на участку было 4 месцы, яны былі заняты, і 5-е месца таксама меркавалася заняць старая жанчына, якая прадстаўляла камуністычную партыю. З гэтай нагоды мы звяртаемся ў Ленінскую раённую камісію са скаргай на неправамерныя дзеянні. Па-першае, калі мы з'явіліся на участку, першае, што кінулася ў вочы, гэта невыкананне санітарных усіх мер, таму што маски былі, можа быць, там з дзесятка ці паўтара дзесятка чалавек толькі у аднаго-двух. Вось, ніякіх дэзінфекцыйных сродкаў не было, ніякіх пальчаткаў, нягледзячы на то, што мы падавалі прапанову напярэдадні перад першым днём. Як мы не спрабавалі мірна ўладкаваць, напэўна, вызвалі міліцыю. Як мы не спрабавалі мірна ўладкаваць гэтую справу, ўсё ж такі старшыня камісіі вёў сябе, скажем так, раздражнённа. Ніякіх дакументаў мы не чакаліся, на якой падставе нас просяць пакінуць участак, і ніякіх тлумачэнняў таксама мы не атрымалі, акрамя таго, што спасылаліся на паперку, якая была без печаткі, без подпісу. Нібыта гэта быў загад ці указанне вышэй стаячых органаў. Я аккредитованный назиральник на 95-м участку Кастрычніцкай выбарчай акругі. І сёння вырашыў першы дзень галасавання паназіраць на сваім участку, як і належыць па законе. Але мяне не дапусцілі, матывуючы тым, што ёсць нейкая пастанова, якая абмяжоўвае колькасць назіральнікаў 3 чалавекамі. Я не ведаю, я ў законе такога нідзе не чуў, і лічу, што все гэтыя пастановы, яны проціпраўныя, то бок яны не маюць пад сабой нейкай законнай асновы. Это я хотел довести до старшыні этой нашей участковой комиссии, але ён ссылаўся на эту постанову,
Ну і мяне все ж таки не допустили у само памяшкання выбарчага участка, і таму я до обеда назирал, скажем так, праз двери. Там была такая магчымасць, это участок находится у классе школы, и я с коридора просто назирал, лічыў явку, глядзеў там, каб нічога не было, ніякіх парушэнняў. Заўважыў адзінае, што таксама вельмі такое, на мой погляд, грубае парушэнне, то тое, што кабінкі былі цалкам не закрытыя, то бок празрыстыя. Ну тут прынцып таемнага галасавання цалкам парушаны, і гэта я таксама заўважаў, і пасля яшчэ і падаў скаргу на імя старшыні, бо гэта недапушчальна, і па ўсім нашым законам галасаванне мусіць праводзіцца таемнае галасаванне, то бок ніхто не мусіць кантраляваць і нейкім чынам уздзейнічаць на выбарцаў. Я ўжо назіраў праз дзверы з калідора, але дырэктар школы, які ж і з'яўляецца старшынёй гэтай участковай камісіі, мяне ўсё неяк пытаўся выдаліць. Але ўсё ж таки я аргументавана неяк яму пярэчыў, паказваў нормы заканадаўства, і ён не змог гэта зрабіць. Але перад самым закрыццём на абед участка прыйшоў старшыня нашай раённай участковай камісіі. І ён ужо прымусіў мяне выйсці, бо ён пагражаў, што зараз выключа міліцыянера, што я на рэжымным аб'екце па-за межамі участка не з'яўляюсь назіральнікам, а я просто нейкі пастаронні грамадзянін і не маю права знаходзіцца на тэрыторыі школы, бо там рэжымны аб'ект. Хаця дачынення нейкага да школы старшыня раённай камісіі увогуле не мае. Гэта яўнае парушэнне ўсіх правоў, якіх толькі можна. І мне давялося ўсё ж такі выйсці з тэрыторыі школы. Але я гэта ўсё буду абскарджваць. Зараз я занёс скаргу ў пракуратуру на тое, што мяне не дапусцілі на збірательны участак. Гэта скарга пакуль што першая. Адну яшчэ скаргу я направіў на тое, што парушаецца прынцып таемнага галасавання, а гэта скарга пайшла і адначасова ў раённую камісію і ў пракуратуру. Яшчэ я буду абскарджваць дзеянні старшыні нашай раённай камісіі, бо ён не меў ніякіх падстаў мяне выдаляць з тэрыторыі школы. Бо я зарэгістраваны, акрэдытаваны назіральнік каля гэтага участка. Я проста магу чакаць, раптам вызваліцца месца, раптам хто-то там не зможа працягваць назіранне з тых, хто папаў у гэтыя спісы. Потым мне таксама патрэбна і не патрэбна, а я маю права, скажем так, прысутнічаць на апломбіраванні скрыняў. Гэта першы раз ўсё ж такі мне ўдалося пабываць. Але таксама я маю права паглядзець на вынікі у канцы дня і зафіксаваць тое, што пазначана будзе ў пратаколе, у выніковым пратаколе па вынікам дня. Мне таксама трэба будзе зайсці як мінімум на участку. Плюс мне, калі трэба будзе падаць нейкую скаргу старшыні камісіі, мне таксама трэба будзе зайсці на участак. Але мяне зараз, я хацеў, дарэчы, калі падаваў скаргу, мяне проста не пускала ахоўнік у школе, просто мяне не пускаў, бо ёй закадаў дырэктар школы мяне не пускаць на тэрыторыю школы. А дырэктар школы адначасова з'яўляецца і старшынёй камісіі. Я нават не ведаю, калі ён старшыня камісіі, то ён не мае паўнамоцтва дырэктара школы, это таксама парушэнне. І гэта все мы будзем абскарджваць, і гэта все з'яўляецца сведчаннем таго, што гэтыя выбары цалкам непразрыстыя, негалосныя, з вельмі вялікай колькасцю парушэнняў, і так проста нельга рабіць.